хлопцы, я думаю, что вас так много, можа не будзе чуваць без мікрафона. На польку з камандамі трэба дакладна дамовіцца, хто ў вашай пары партнёр, а хто партнёрка. Жанчынкі, дакладна дамоўцеся. Ага. І ўсе ведаюць прынцып полькі з камандамі. Як я камандую, так вы танцуеце. Калі раптам каманду не зразумелі, паглядзіце на вокал, а вы патанцуйце, як умееце. Ну, а можна паглядзець таксама за нашымі танцорамі. Калі ласка. Крышачку бачыце, жыцішкоўскі карагод пачаў становіцца карагодам. Таму і полька ў такім жа стылі, калі ласка. Полька!